Б'ють прицельно, як гармати, як ракети з крейсера. Геніальні плакати Владимира Теслера. Ми на таленти багаті, трапна, ёмка, весела. Нищать ворогов плакати Владимира Теслера. Ты не страш мяне турмой з вечара до ранку. Партизанів прадед мой, і я партизанка. Затрымалі дырыжораў, позвальнялі скрипачоў, меламаны з дзяржканторы з капытамі і лычом. Той судовы працэс стаўся з'явай зыркаю, штраф далі за пратэст страшнаю зефіркаю. Хутка выйдзе загад, будзе ў ім акрэслена. Быў чырвоны мармелад, гэта шлях выкрэсцена. Кнігу Гейнеса прымусім хутка выдаць новы том, бо рэжым у Беларусі прабівае дно за дном. Як клубочак не круціся, прыйдзе час давязваць. Як з народу не глуміся, прыйдзе дзень адказваць. Хоць далі нягоднікам медалёў нямала, скончыцца для збродні ўсё лавай трыбуналу. Разгарайся зара ў небе понад хатай, пэўны дзень календара стане нашым святам. З разарванага мяха сыплюцца гарошыны. Кепска ўмееш ты лічыць, Лідія Ярмошына.